Вы на канале «Свобода Премиум», тут Алексей Знаткевич і наш гость сёння Гэри Клайд Гавбауэр. Некалі ён працаваў у Міністэрстве фінансаў ЗША, але апошнія гады ён акадэмічны даследчык, вывучае міжнародны гандаль і інвестыцыі, а таксама адна з галоўных ягоных тэмаў – гэта міжнародныя санкцыі. Пра гэта ён напісаў кнігу і мноства артыкулаў. Мистер Гавбауэр, Господар Гавбауэр, добрый день. Злучаныя Штаты абвясцілі, што 26 красавіка зноў вядуць у сілу санкцыі супраць 9 беларускіх нафтахімічных прадпрыемстваў. Гэтыя санкцыі прыпынілі, калі ў 2015 годзе ў Беларусі вызвалілі палітвязняў. Але цяпер палітвязняў мноства, і ўлады ЗША дамагаюцца вызвалення іх усіх. З вашага досведу даследчыка, якія фактары вызначаюць, ці ўдаецца з санкцыямі дасягнуць тых мэтаў, якія ставяцца ў дачыненні краін, супраць якіх яны ўводзяцца? Дзякуй за пытанне. Як вы і вашы слухачы добра ведаеце, Еўрапейскі звяз увёў санкцыі супраць 88 прадстаўнікоў кіраўніцтва Беларусі, у тым ліку супраць Лукашэнкі, а таксама супраць 7 эканамічных суб'ектаў. Першая порцыя санкцыяў была ўведзеная летась у кастрычніку, а другая ў лістападзе. Калі казаць пра еўразвязаўскія санкцыі, дык яны маюць на мэце змену рэжыму. Это значыць сумленныя выбары новай улады ў Беларусі. Абвешчаныя амерыканскія санкцыі, пра якія вы згадалі, маюць менш амбітную мэту – вызваленне палітычных вязняў. Я не ведаю, колькі цяпер у Беларусі палітвязняў, мне здаецца, больш за 100. Больш за 300 афіцыйна прызнаныя, але агулам іх больш за 1000. Больш за 1000 – гэта вельмі вялікая лічба. І без сумневу сярод іх ёсць мноства лідараў, якія б хацелі сыходу Лукашэнкі пасля ягоных амаль 3 дзесяцігоддзяў ва ўладзе, надзвычай доўгага часу. Але вызваленне палітвязняў – гэта ўсё адно меншая мэта, чым заявы, што Лукашэнка павінен пайсці ў адстаўку, што яго трэба памяняць на пасадзе. І наш досвед, калі паглядзець на больш чым 200 выпадкаў санкцыяў за апошняе стагоддзе, паказвае, што паспяховасць большая ў тых санкцыяў, якія ставяць меншыя мэты, а гэта выпадак санкцыяў у падтрымку правоў чалавека. Я ні ў якім разе не кажу, што яны працуюць ідэальна, але санкцыі з такімі мэтамі спрацоўваюць прыблізна ў 40% выпадкаў. Краіна, якая трапляе пад санкцыі, у гэтым выпадку Беларусь, робіць крокі, каб цалкам або амаль цалкам выканаць патрабаванні. Хоць Злучаныя Штаты і не маюць настолькі вялікага гандлю і эканамічных сувязяў з Беларуссю, я лічу, што гэтых мэтаў магчыма дасягнуць. І я маю надзею, што гэтыя санкцыі дапамогуць у вызваленні палітвязняў. Sanction some hope for seeing the release of those political prisoners. Well, you already said that these 9 enterprises Вы ўжо сказалі, што гэтыя 9 прадпрыемстваў не маюць так шмат гандлёвых угодаў са Злучанымі Штатамі. Кожная з іх мае гандаль менш, чым на $1 мільён на год. Але Злучаныя Штаты таксама часам уводзяць так званыя другасныя санкцыі. Яны закранаюць кампаніі з трэціх краін, якія вядуць справы з кампаніямі пад санкцыямі. Мінулым разам, калі ЗША уводзілі санкцыі супраць беларускіх прадпрыемстваў, другасных санкцый не было. Ці лічыце вы, што яны, магчыма, з'явяцца гэтым разам? І ці маглі б вы патлумачыць, як працуе гэты механізм? Secondary sanctions have become a big feature of U.S. sanctions policy in the last 2 decades, last 20. Другасныя санкцыі зрабіліся важнай рысай амерыканскай палітыкі санкцыяў, я б сказаў, у апошнія 2 дзесяцігоддзі, у апошнія 20 гадоў. Вось як гэта працуе. Злучаныя Штаты кажуць, напрыклад, французскай кампаніі, якая плануе рабіць бізнес у Іране. Калі вы будзеце весці камерцыйную дзейнасць у Іране, вы не зможаце займацца такой дзейнасцю ў ЗША. Вось і ўсё. Выбірайце, ці вы хочаце мець справы з Іранам, ці са Злучанымі Штатамі.
У выпадку Беларусі, калі ЗША вырашаць увесці другасныя санкцыі, яны скажуць кампаніям, незалежна ад таго, дзе тыя знаходзяцца, напрыклад, у Турэччыне або ў Кітаі, калі вы будзеце рабіць бізнес з гэтымі кампаніямі ў Беларусі, якія мы ўключылі ў наш санкцыйны спіс, можаце не планаваць ніякага бізнесу з ЗША. Выбірайце або адно, або другое. Амерыканскі рынок настолькі большы за беларускі, што большасць кампаніяў у трэціх краінах выберуць бізнес са Злучанымі Штатамі і будуць выконваць санкцыі супраць тых кампаніяў, якія трапілі ў такі спіс, у гэтым выпадку супраць кампаніяў у Беларусі. У выпадку з Іранам, вядома ж, Злучаныя Штаты былі вельмі моцна зацікаўленыя ў тым, каб спыніць іранскую ядзерную праграму. На вашу думку, наколькі адміністрацыя ЗША гатовая выкарыстоўваць другасныя санкцыі супраць рэжымаў, якія парушаюць правы чалавека і маюць палітвязняў? Well, the Biden administration, President Biden is just really getting started. Адміністрацыя прэзідэнта Байдена толькі пачынае працу. І якраз на наступным тыдні ў мяне будуць сустрэчы праз Zoom з некаторымі людзьмі, якія ў гэтай адміністрацыі адказваюць за палітыку санкцыяў. Пасля гэтых сустрэчаў я буду мець больш разумення. Але цяпер я мог бы выказаць здагадку, што адміністрацыя Байдена будзе даволі актыўна выкарыстоўваць санкцыі за парушэнне правоў чалавека. Я якраз нядаўна апублікаваў кароткі блог на сайце Інстытуту міжнароднай эканомікі Петерсона наконт санкцыяў супраць Кітаю за тое, што Кітай робіць з уйгурскім насельніцтвам на захадзе краіны, а таксама санкцыяў супраць Мьянмы, былой Бірмы, у сувязі з ваенным пераваротам, які генералы правялі супраць цывільнага ўраду. Это сведчыць, што ЗША будуць даволі актыўна карыстацца такімі санкцыямі. І я думаю, што Беларусь будзе кандыдатам на другасныя санкцыі, каб дасягнуць мэтаў у сферы правоў чалавека. Асабліва калі ўлічыць, што адносіны паміж прэзідэнтам Байденам і прэзідэнтам Расіі Пуціным даволі напружаныя. Яны маюць хутка правесці сустрэчу, магчыма, што некаторыя праблемы будуць развязаныя. Але адносіны паміж ЗША і Расіяй не надта добрыя са шмат якіх прычын. Беларусь толькі адна з гэтых прычынаў. Па тым, як развіваюцца падзеі, я б сказаў, што ЗША будуць настойлівыя ў гэтым пытанні. Это можа падацца дзіўным, бо я ахвоча прызнаю, што вельмі мала амерыканцаў змогуць знайсці Беларусь на карце, ці будуць ведаць пра яе гісторыю, пра тое, што я цяпер спрабуе паглынуць Расія. У Амерыцы гэта не надта вядома, і сітуацыя моцна адрозніваецца ад Ірану. Але я не думаю, што гэтае адрозненне памяняе зацікаўленасць адміністрацыі Байдена ў адстойванні правоў чалавека. Вы сказалі пра будучыя сустрэчы праз Zoom з людзьмі ў гэтай адміністрацыі, якія адказваюць за санкцыі. Якімі былі б вашыя рэкамендацыі, калі яны запытаюцца ў вас, што магло б быць самымі эфектыўнымі санкцыямі супраць рэжыму ў такой краіне, як Беларусь, краіне з невялікай эканомікай, якая знаходзіцца ў сферы ўплыву Расіі? Якія санкцыі варта ўводзіць, каб дабіцца вызвалення палітвязняў у гэтым выпадку? That's an excellent question. Like all your questions, you're right on top of this issue. Выдатнае пытанне, яно вельмі дарэчнае ў гэтай тэме. Мы пабачылі ў апошнія гады, і калі я кажу пра апошнія гады, я маю на ўвазе апошнія 2 дзесяцігоддзі, што фінансавыя санкцыі маюць найбольшы ўплыў з усіх санкцыяў, якія могуць быць уведзеныя. Ёсць вялікі дыяпазон санкцыяў. Не купляць экспартную прадукцыю з нейкай краіны, не прадаваць уласную экспартную прадукцыю ў гэтую краіну, не дазваляць кіраўніцтву краіны падарожнічаць у ЗША і ў іншыя заходнія краіны, замарозіць актывы гэтага кіраўніцтва. Усё гэта магчымыя санкцыі. Але найбольш эфектыўныя фінансавыя санкцыі. Пад гэтым я маю на ўвазе адмову банкам у краіне пад санкцыямі ў Беларусі мець трансакцыі з заходнімі банкамі
сродкамі праз так званы механізм SWIFT. Это механізм міжбанкаўскіх пераводаў. Штодня праз яго праходзяць трыльёны даляраў. Ці праз іншы механізм пераводаў FedWire. Адмова ў доступе да гэтых механізмаў была вельмі эфектыўнай у тым, каб прыцягнуць увагу некаторых краінаў да санкцыйных патрабаванняў. А таксама гаворка пра санкцыі супраць буйных прадпрыемстваў, адмову ім у банкаўскіх рахунках і гэтак далей. У выпадку Беларусі, паколькі еўразвяз ужо ўвёў санкцыі супраць канкрэтных асобаў і кампаніяў, ён можа пагадзіцца далучыцца да амерыканскай ініцыятывы, або сам еўразвяз возьме на сябе ініцыятыву ўвесці фінансавыя санкцыі супраць Беларусі. Калі ЗША і еўразвяз гэта зробяць, адзіным шляхам Беларусі для фінансавых кантактаў з вонкавым светам застанецца Расія і, магчыма, Кітай. Well, actually, that's one of the things that the Atlantic Council recommendations said. У рэкамендацыях Атлантычнай рады для амерыканскай адміністрацыі аўтар іх эканамічнай часткі спадар Ослунд якраз сказаў, што гэта, магчыма, кепская ідэя накладаць шырокія санкцыі на Беларусь. Паводле яго, значна лепш было бы ўвесці санкцыі супраць расійскіх кампаній, якія атрымліваюць выгады ў Беларусі. Бо яны будуць спрабаваць захапіць беларускія актывы ў цяперашняй сітуацыі, калі ўлады Беларусі цалкам залежаць ад Расіі. Што вы думаеце пра гэтую ідэю санкцый супраць расійскіх кампаній, якія маюць фінансавыя інтарэсы ў Беларусі? Of sanctioning Russian enterprises that have financial interests in Belarus. Oh, that's very plausible, and that would be a natural extension of U.S. sanctions, which were... Гэта вельмі верагодна. Гэта было б натуральным пашырэннем амерыканскіх санкцыяў, якія былі ўведзеныя ў 2014 годзе, калі Расія захапіла Крым, а потым уварвалася ва ўсходнюю краіну. Тады Злучаныя Штаты ўвялі санкцыі супраць дзясяткаў расійскіх кампаніяў, якія былі звязаныя з урадам Пуціна ці рабілі бізнес у Крыме. Пашырэнне гэтых санкцый на іншыя кампаніі, якія робяць бізнес ці атрымоўваюць актывы ў Беларусі, было б даволі лагічным крокам. Тут варта сказаць, што выдатны статыстычны аналіз, які зрабілі прафесар Родні Лудэма і ягоны калега Дэніел Ан, паказаў, тыя расійскія кампаніі, якія трапілі пад амерыканскія і еўрапейскія санкцыі, у сярэднім страцілі палову свайго бізнесу. Іх актывы абясцэніліся, і гэта быў вялікі ўдар па гэтых кампаніях. У сваю чаргу прэзідэнт Пуцін даў дзяржаўныя субсідыі некаторым з гэтых кампаній, якія палічылі стратэгічна важнымі. Калі грунтавацца на гэтым аналізе, дык увядзенне такіх санкцыяў будзе адчувальным для расійскіх кампаній, якія робяць бізнес у Беларусі, але пры гэтым, хутчэй за ўсё, таксама робяць бізнес у Нямецчыне, у заходняй Еўропе. Ім прыпячэ. Таму гэта вельмі верагодная ідэя. Western Europe, they'll feel the hit. They will feel the hit. So it's a very plausible idea. But you yourself, in your articles, compare comprehensive economic sanctions to carpet bombing. Вы сам у адным са сваіх артыкулаў параўноўваеце шырокія эканамічныя санкцыі з так званымі дывановымі бамбаваннямі. Вы адзначаеце, што гэта можа быць вельмі балючым для бяднейшых групаў насельніцтва, і ў некаторых выпадках менавіта яны найбольш пацерпяць. Ці вы бачыце рызыкі, што такія санкцыі, у тым ліку фінансавыя, могуць у нечым палепшыць пазіцыі дыктатараў і аўтарытарных рэжымаў, такіх людзей, як Пуцін і Лукашенка, бо яны змогуць спісаць на санкцыі ўсе эканамічныя цяжкасці, і калі людзям будзе ад гэтага балюча, яны будуць вінаваціць у гэтым Захад. The sanctions for the economic hardship, and people will feel the pain and they will blame the West for that. That's a definite risk, a very definite risk, and has to be weighed by the people. Гэта відавочная рызыка. Яе павінны ўзважваць тыя людзі, якія прымаюць рашэнні ў Злучаных Штатах, у Еўрапейскім звязе, у Великабрытаніі, паўсюль, дзе прымаюцца санкцыі. Бо мы маем шмат прыкладаў, пачынаючы яшчэ з Беніта Мусаліні ў Італіі перад Другой сусветнай вайной, калі ён трапіў пад санкцыі Лігі нацый. Ён скарыстаў тыя санкцыі, каб узмацніць і без таго жорсткі кантроль над Італіяй і ўцягнуў яе ў Другую сусветную вайну. Гэта было ўжо даўно, 80-90 гадоў таму, але ад таго часу ёсць іншыя прыклады ў бліжэйшыя да нас часы. Куба, Паўночная Карэя, Гаіці, Іран, Лібія ў нейкі перыяд.
Лідары гэтых краін і многіх іншых выкарыстоўвалі санкцыі, уведзеныя ў асноўным ЗША, але таксама і іншымі краінамі, напрыклад, Брытаніяй, як фактар для ўмацавання сваіх пазіцый. Яны рабілі менавіта тое, пра што вы сказалі. Яны казалі насельніцтву: вы пакутуеце не праз нашу палітыку, а праз санкцыі замежных краін. Часам гэта спрацоўвае. Апошні прыклад. Прэзідэнт Мадура ў Венесуэле скарыстаўся такім самым сцэнаром. Што тычыцца выпадку Беларусіі, я ўпэўнены, што Лукашенка будзе казаць дакладна тое самае. Ён ужо знаходзіцца пад расійскім кантролем, але ён трапіць у яшчэ большую залежнасць ад Расіі ва ўсіх аспектах палітыкі. Бо ў гэтай гісторыі Расія застаецца ягоным адзіным моцным сябрам. Таму так, гэтая небяспека існуе, і часам гэта дазваляе дыктатарам, аўтакратам даўжэй заставацца ва ўладзе. З другога боку, Беларусь небагатая краіна, а праз тое, што адбываецца цяпер, яна робіцца беднай краінай. Мне здаецца, яна адна з найбяднейшых, калі не найбяднейшая краіна ва ўсходняй Еўропе. Магчыма, Малдова прыкладна на такім самым узроўні, вы лепш за мяне ведаеце. If not the poorest Eastern European countries, maybe Moldova is about the same. You would know better than I. Так, Малдова найбяднейшая, і Ўкраіна таксама паводле статыстыкі бяднейшая за Беларусь. Хоць тут і ёсць спрэчкі, бо ва Ўкраіне большая доля так званай шэрай эканомікі. So it's pretty miserable for people, and we will see how the people. У любым выпадку людзі ў даволі цяжкім становішчы, і мы пабачым, як яны адрэагуюць. Я ні ў якім разе не кажу, што санкцыі гэта лёгка для звычайных людзей. Прычына, чаму Еўразвяз і ЗША пакуль што ўвялі санкцыі толькі супраць канкрэтных асобаў і канкрэтных кампаній, якраз у тым, каб паспрабаваць пазбегнуць шырокай шкоды насельніцтву Беларусі. Але калі ЗША і Еўразвяз прымуць фінансавыя санкцыі, это непазбежна будзе значыць больш эканамічных праблем і болю для насельніцтва. Ці ператворыцца гэты боль у больш актыўнае паўстанне супраць цяперашняй улады, ці не, это ўжо іншае пытанне. Часам такое здараецца, часам не. Вы ўжо называлі прыклады, калі шырокія эканамічныя санкцыі давалі адваротны вынік, і аўтакраты заставаліся ва ўладзе. Ці можаце вы назваць выпадкі, калі санкцыі спрацавалі і дапамаглі прыбраць аўтакратаў з улады? Yes, we're back in the area of regime change. Так, мы вяртаемся ў сферу змены рэжыму, калі аўтакратаў прыбіраюць з улады. Калі вярнуцца ў 70-е, вядомы выпадак адбыўся ў Чылі, дзе марксісцкі лідар Сальвадор Альенде быў пад санкцыямі ЗША і яго прыбралі. Это было народнае паўстанне з падтрымкай войска, і ён пазбавіўся ўлады. Тое самае адбылося ў Дамініканскай рэспубліцы. Але ж пераварот у Чылі не прывёў да дэмакратыі. Гэта была вайсковая дыктатура Піначэта. Так, шмат дзесяцігоддзяў была вайсковая дыктатура Піначэта, хоць у яе былі даволі добрыя эканамічныя паказнікі, а на яе месца прыйшла новая ўлада, і цяпер гэта дэмакратычная краіна. Але гэта ўжо пасля гадоў Піначэта. Аднак у сэнсе правоў чалавека ў іх былі жудасныя вынікі. О, так, магчыма, каля 2000 чалавек былі забітыя рэжымам Піначэта. Тут няма сумневу. Але гэта была змена рэжыму, у якой дапамаглі санкцыі. Можна перайсці ў цалкам іншую частку свету, В'етнам. Ужо падчас вайны ў В'етнаме прэзідэнта Кеннеді пераканалі ягоныя тагачасныя дарадцы, Макнамара і некаторыя іншыя, што варта пазбавіцца ад рэжыму Нгодзі Нзьема, які тады даволі жорстка кіраваў В'етнамам. Кеннеді пагадзіўся на санкцыі, што прывяло да адхілення Нго ад улады. Нельга сказаць, што гэта была гісторыя са шчаслівым канцом, але змена рэжыму адбылася ў значнай ступені таму, што ЗША пераключылі сваю падтрымку на іншых генералаў. У Дамініканскай рэспубліцы, як я ўжо сказаў, дыктатар быў зрынуты, і сёння гэта даволі дэмакратычная краіна, у якой справы ідуць някепска. Яшчэ адзін выпадак – гэта Панама, дзе дыктатар Нар'ега спачатку кіраваў пры падтрымцы ЗША, а потым гэтую падтрымку страціў. І адміністрацыя Джорджа Буша-старэйшага, якая прыйшла пасля Рэйгана, стамілася ад Нар'егі і ўвяла санкцыі. Ад Нар'егі пазбавіліся з дапамогай вайскоўцаў, і цяпер Панаму можна назваць дэмакратычнай краінай.
Это толькі некаторыя прыклады. Ёсць прыклады з заходняй Афрыкі, дзе шэраг краінаў мелі розныя формы дыктатуры, дзе адбываліся перавароты і гэтак далей. Там і Еўрапейскі звяз і Злучаныя Штаты бралі ўдзел у спробах дэстабілізаваць гэтыя ўрады. Адзін з такіх прыкладаў Сьерра-Леоне, другі Гана, трэці Кот-д'Івуар. У гэтых выпадках санкцыі прывялі да таго, што прыйшлі новыя ўрады. Аднак я пагаджуся з той заўвагай, якую вы зрабілі. Не заўсёды новы ўрад значыць дэмакратычны ўрад. Гэта новы ўрад, кіруюць іншыя людзі, у нечым яны могуць быць лепшымі. Але гэта ні ў якім разе не значыць, што яны абавязкова будуць за дэмакратыю. У адным са сваіх артыкулаў вы згадваеце новыя інструменты, якія выкарыстоўваюцца для санкцыяў у 21 стагоддзі. Ці можаце вы назваць некаторыя з гэтых інструментаў, якія з'явіліся ў 21 стагоддзі і паказалі сваю эфектыўнасць, свой уплыў у краінах пад санкцыямі? Нешта адрознае ад таго, што рабілі ў 20 стагоддзі. Магчыма, найбольшая змена, якая адбылася падчас адміністрацыі Трампа, і гэта адбылося ў адносінах да Кітаю больш, чым да любой іншай краіны, гэта тое, што знік падзел паміж эканамічнымі санкцыямі і гандлёвай палітыкай. Мерапрыемствы гандлёвай палітыкі, пераважна тарыфы, але таксама і іншыя захады, сталі выкарыстоўваць як эканамічныя санкцыі такім чынам, як не рабілася раней. Это вялікая змена датычна Кітаю. Да прыходу прэзідэнта Трампа ранейшыя прэзідэнты, і я б таксама сказаў ранейшыя еўрапейскія лідары, захоўвалі падзел паміж санкцыямі для мэтаў замежнай палітыкі і ўласна гандлёвай палітыкай, тым, што можна назваць перамовамі пра нармальны гандаль. Але падчас адміністрацыі Трампа такі падзел знік, і гэта найбольшая змена. Пра іншую змену мы ўжо троху размаўлялі. Это развіццё фінансавых санкцый такім чынам, якіх раней не выкарыстоўвалі. Это значыць адмова банкам у краіне пад санкцыямі ў доступе да заходніх банкаў і ўвогуле да замежных банкаў. Атрымоўваць грошы, адсылаць грошы, выконваць грашовыя абавязанні, выдаваць грашовыя абавязанні і гэтак далей. Поўнае адключэнне. Такіх рэчаў не рабілася ў 80-е ці ў 90-е. У той час і ў ранейшы час ЗША маглі даць сігнал Сусветнаму банку ці Міжнароднаму валютнаму фонду, што тым не варта даваць новых крэдытаў краіне пад санкцыямі. ЗША маглі спыніць вайсковую ці эканамічную дапамогу краіне, як здаралася шмат разоў з Егіптам, Пакістанам, Індыяй. Але вось такое адключэнне фінансавых сувязяў – гэта вялікая змена. Акрамя таго, ёсць рэчы, якія мы цяпер назіраем у Кітаі, але таксама бачылі раней і ў ЗША – грамадскія байкоты на пакупкі з нейкай краіны. У Кітаі цяпер ідзе сур'ёзная кампанія супраць H&M, шведскай гандлёвай сеткі, якая прадае адзенне. Урад падтрымлівае гэты байкот, але пры гэтым сама кітайская публіка вырашае, што не хоча бачыць гэтую марку адзення ў Кітаі. У ЗША былі падобныя байкоты на прадукцыю з нейкіх краін, калі гэта была пазнавальная прадукцыя. У свой час гэта тычылася Паўднёва-Афрыканскай рэспублікі, але таксама іншыя кампаніі траплялі пад санкцыі такога кшталту. Яшчэ адзін інструмент, і на ім я спынюся, бо ўрады вельмі вынаходлівыя ў гэтым сэнсе. Гэта судовыя пазовы супраць кампаніяў, якія вядуць справы з краінай пад санкцыямі, парушаючы ці амерыканскія санкцыі, ці санкцыі ААН. У такіх судовых пазовах з кампаніяў спрабуюць атрымаць велічэзныя штрафы. Як з французскага банку БНП, ці ў свой час фінансавай кампаніі Credit Suisse. Яны заплацілі мільярды даляраў штрафу за парушэнне амерыканскіх санкцыяў. Якраз цяпер урад ЗША дамагаецца экстрадыцыі з Канады фінансавага дырэктара магутнай кітайскай кампаніі Huawei. Яны гэта тлумачаць з тым, што кампанія Huawei парушыла амерыканскія санкцыі, працуючы ў Іране. І гэтага чалавека патрабуюць выдаць у ЗША для суду ў крымінальнай справе. Усё гэта новыя формы санкцыяў, якія сёння выкарыстоўваюцца. Адно з папярэджанняў, пра якое казаў аўтар эканамічных рэкамендацый Атлантычнай рады для адміністрацыі ЗША, гэта тое, што калі амерыканскі кангрэс уводзіць эканамічныя санкцыі, іх потым бывае цяжка скасаваць, нават пасля змены рэжыму ў краіне пад санкцыямі. Ці бачыце вы ў гэтым праблему, ці гэта не так? I think it's a big problem.
And I'm not even sure. Я лічу, што гэта вялікая праблема. Я нават не ўпэўнены, што гэтыя законы, прынятыя Кангрэсам, цалкам адпавядаюць Канстытуцыі ЗША. Амерыканская канстытуцыя ў артыкуле 2 робіць прэзідэнта вярхоўным галоўнакамандуючым войскам. З цягам часу Вярхоўны суд інтэрпрэтаваў гэта такім чынам, што прэзідэнт Злучаных Штатаў адказвае за замежную палітыку. Не Кангрэс, а прэзідэнт адказвае за адносіны з замежнымі краінамі і за замежную палітыку ЗША. Кангрэс прыняў шмат законаў такога кшталту і цяпер якраз разглядае новы законапраект датычна Кітаю. І гэтыя законы нібыта даюць інструкцыі прэзідэнту пра тое, як яму ўводзіць санкцыі супраць іншых краін і якія крокі трэба зрабіць перш чым здымаць санкцыі. Калі прэзідэнт вырашае кіравацца ўсімі гэтымі законапраектамі, а гэта яшчэ вялікае пытанне, ці ён сапраўды імі кіруецца, дык гэта стрымлівае яго гнуткасць у пытанні нейкіх угодаў, нейкага абмену саступкамі з іншымі краінамі. І, як вы сказалі, калі такія законы прымаюцца, іх потым цяжка змяніць, скасаваць і гэтак далей. Таму так, такая праблема існуе. Некалі даўно прэзідэнт Рэйган быў на мяжы таго, каб парушыць рашэнні Кангрэсу датычна санкцый супраць Паўднёва-Афрыканскай рэспублікі, але ўрэшце гэтага не зрабіў. Былі санкцыі супраць Пакістану, але калі Савецкі Саюз арганізаваў ўварванне ў Афганістан, Злучаныя Штаты разам з Пакістанам спрабавалі гэтаму супрацьстаяць. І тагачасны прэзідэнт не надта звяртаў увагу на заканадаўчыя санкцыі супраць Пакістану. Таму гэта праблемная зона, вядома ж. Эканаміст Андерс Ослунд, якога я ўжо цытаваў, казаў пра новыя законы ў ЗША датычна фінансавай празрыстасці. Паводле яго, да прыкладу, Злучаныя Штаты атрымалі амаль 2 трыльёны даляраў замежных інвестыцый ад кампаніяў, зарэгістраваных на Кайманавых астравах. І ён кажа, што значная частка гэтых грошай можа паходзіць з Расіі ці ад іншых сумнеўных рэжымаў. Ці бачыце вы палітычную волю выкарыстоўваць гэтыя новыя законы, каб адсачыць паходжанне гэтых грошай? Ці можаце вы, пра якія астравы вы кажаце? It says that Cayman Islands, that is a British part of the British Empire technically. Ён кажа, што на Кайманавых астравах, якія знаходзяцца ў брытанскім уладанні, рэгіструюць кампаніі, якія потым інвестуюць у амерыканскую эканоміку. Паводле яго, гэта амаль 2 трыльёны інвестыцый у эканоміку Злучаных Штатаў. І нібыта паводле новых законаў крыніцы гэтых грошай маюць быць больш празрыстыя. На вашу думку, ці ёсць цяпер палітычная воля адсочваць паходжанне гэтых грошай, калі гэта, напрыклад, інвестыцыі расійскіх алігархаў у амерыканскую эканоміку паводле такіх схемаў? Maybe if it's a Russian oligarch investing into the U.S. economy through this kind of scheme. You know, there might be. There's quite a bit of... Так, гэта магчыма. У санкцыях, прынятых пасля анексіі Крыму і ўварвання ва ўсходнюю Украіну, даволі шмат увагі надаецца расійскім алігархам. Я не думаю, што ўрад ЗША будзе вельмі рады махінацыям з выкарыстаннем так званых падстаўных афшорных кампаніяў, якія рэгіструюць на Кіпры ці на Нармандскіх астравах, ці на востраве Науру ў Ціхім акіяне, ці недзе яшчэ, каб потым інвеставаць у ЗША. Тут я хацеў бы дадаць, што сёння, у адрозненне ад, напрыклад, сітуацыі 30 гадоў таму, вельмі добрыя тэхнічныя сродкі Агенцтва нацыянальнай бяспекі і Цэнтральнага разведвальнага ўпраўлення часта дазваляюць ЗША знайсці гэтыя фінансавыя патокі, што не заўсёды было магчыма 30 гадоў таму. Даступныя сёння тэхнікі дэшыфравання нашмат лепшыя, чым у мінулым. Таму я думаю, што калі ёсць значныя інвестыцыі ў ЗША праз такія падстаўныя кампаніі, это можа стаць аб'ектам атакі для адміністрацыі Байдена з выкарыстаннем усіх магчымых юрыдычных інструментаў. Маё апошняе пытанне. Вы сказалі, што службы бяспекі ЗША маюць добрыя тэхнічныя сродкі, каб адсачыць перамяшчэнне грошай, нават калі гэта адбываецца не ў Злучаных Штатах. Ці маюць ЗША тэхнічныя сродкі кантролю, калі, напрыклад, беларускі рэжым пераводзіць грошы ў такія месцы, як Дубай, ці ў іншыя месцы на Блізкім Усходзе? It does, but this is a very delicate issue.
Так, маюць, але гэта вельмі далікатная тэма. ЗША маюць тэхнічныя сродкі, каб перапыніць розныя віды лічбавых трансакцый, якія ідуць праз радыёхвалі ці праз якія заўгодна лініі сувязі. Але самі Злучаныя Штаты таксама вельмі адкрытыя для кібератакаў з іншых краінаў. Адміністрацыя Абамы выдала ўказ, у якім казалася, што ЗША не будуць выкарыстоўваць кібернапады. Адміністрацыя Трампа сакрэтным указам скасавала гэты падыход. Таму патэнцыйна ЗША могуць выкарыстоўваць наступальныя кібераперацыі. Ці яны гэта ўжо рабілі, я не ведаю. Не думаю, што яны гэтым маштабна карысталіся. Магчыма, яны рабілі гэта ў невялікім маштабе. Заўсёды ёсць небяспека атрымаць удар у адказ, а вы ведаеце, што было некалькі даволі сенсацыйных хакерскіх аперацыяў супраць амерыканскіх урадавых сістэм. Гэта небяспека, якую мае браць пад увагу амерыканскі ўрад, у тым ліку датычна сістэму забеспячэння электрычнасцю, газам і датычна многіх іншых сістэм. Таму гэта далікатная сфера. Але калі б амерыканскі ўрад вырашыў, што скарыстаецца кібераперацыямі, каб парушыць трансакцыі, напрыклад, паміж Беларусю і Іранам, або паміж Беларусю і Азербайджанам, ён можа гэта зрабіць, бо ён мае для гэтага тэхнічныя магчымасці. Гэтага я не згадваў сярод новых інструментаў, але гэта інструмент, якім вось-вось могуць скарыстацца. The new tools, but that's a tool which is very much on the edge of being used. Thank you very much. Шчыра дзякую вам. Дзякую за інтэрв'ю. Я нагадаю, з намі на сувязі быў Гэри Клайд Гафбауэр. Доўгі час ён працаваў у міністэрстве фінансаў ЗША, але апошнія гады, ўжо некалькі дзесяцігоддзяў, ён акадэмічны даследчык, вывучае міжнародны гандлі і інвестыцыі, і адна з ягоных тэмаў даследаванняў – гэта якраз міжнародныя санкцыі. Вы таксама можаце падпісацца на наш канал «Свабода Прэміум», націсніце, калі ласка, званочак пад гэтым відэа. Шчасліва! Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.